Тэхніка бяспекі памылак не даруе. Аб гэтым наглядна паказалі ў інфармацыйным відэа. У Брэсце ў гэтым годзе здарыліся 33 няшчасныя выпадкі. У тым ліку 2 са смяротным зыходам. Прытым часцей усяму віной менавіта чалавечы фактар. Каб паменшыць колькасць такіх сітуацый, у горадзе працуе мабільная група. В текущем году мы произвели 73 выезда, провели 168 субъектов хозяйствования, выявлено более 3000 нарушений. И по каждому субъекту хозяйства, где мы выезжали, даны рекомендации, установлены сроки и поставлен контроль. Спецадзенне, рэспіратары, працоўны абутак. Гарадскі дзень аховы працы распачаўся з выставы сродкаў індывідуальнай абароны, а таксама наглядных даведачных дапаможнікаў. Вытворчы траўматызм лічыцца хваробай 21 стагоддзя. Таму яго прафілактыку і іншыя надзённыя пытанні аховы працы абмеркавалі на пасяджэнні. Пільную увагу тэме бяспекі на вытворчасці надаюць прафсаюзы. 2 рейдовые группы действуют на территории Брестской области Федерации профсоюзов и посещают все районные, регионы, районы, города и проводят свои проверки, проводят семинары, показывают на недостатки. У нас избрано в правкомах более 12, почти 12 100 человек, это общественных инспекторов труда. На гарадскім дні аховы працы дэтальна разгледзелі кожны няшчасны выпадак, абмеркавалі шляхі зніжэння вытворчага траўматызму і не толькі. Бо менавіта здаровыя і бяспечныя умовы працы – залог паспяховай і эфектыўнай дзейнасці арганізацыі. Анастасія Цукун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».